Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. У студыі Еўрарадыё зноў Марыся Вайтовіч. Сёння у нас у гасцях журналіст радыё «Свабода» Дмітрый Гурневіч. Вітаю, Дмітрый. Вітання. Мы абмяркуем, чаму ліст нобелеўскага лаўрэата Алеся Бяляцкага папу рымскаму рызыкуе застацца без адказу за стратэгіі мінулага стагоддзя, а таксама разбяром ваш, Дмітрый, нядаўні рэзанансны дыялог з Аляксеем Картыннікам. Гэта IT-барада, такі знакаміты чалавек, які вучыць праграмістаў працаваць з нейрасеткамі і верыць, што менавіта код можа стаць ключом да новай беларускай ідэнтычнасці. Заклікаю ўсіх, як заўсёды, быць актыўнымі, пакідаць свае пытанні і каментары пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна. Вось у нас літаральна быў эфір са спадаром Анатоліем Лебедзькім і чат проста кіпеў. Вось, чакаю такой рэакцыі сёння. І давайте далей. Алесь Бяляцкі піша папу пра правы чалавека, але вы, Дмітрый, сцвярджаеце, што рэальны адрасат гэтага ліста дыпламат, якога няма ў жывых ужо 27 гадоў. Ты пішаш, што за бяззубую палітыку Ватыкану ў дачыненні да Беларусі адказвае спадчына кардынала Казаралі. Чаму яго стратэгія кампрамісу з камуністамі яшчэ 60-х гадоў дагэтуль вызначае паводзіны святога пасаду ў 2026? Так, сапраўды, сама падзея, то, што Алесь Бяляцкі, беларускі нобелеўскі лаўрэат, быў у Ватыкане, сустрэўся з папам, хаця гэта была кароткачасовая сустрэча, яна трывала літаральна там 1 хвіліну. Это важна. Ён перадаў ліст, дзе апісаў сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі. Але мы ведаем, мы назіраем за замежнай палітыкай Ватыкану апошнія дзесяцігоддзі. Яна не мяняецца адносна ўсходняй Еўропы, яна такая, якую менавіта стварыў вось той кардынал, якога ты узгадала, Казаролі. Ён прыдумаў такую тактыку размовы і лаяльнасці да тады сацыялістычных рэжымаў у ўсходняй Еўропе, такіх як там Чэхаславаччына, Польшча, Угоршчына, што трэба дамаўляцца, бо там ёсць шмат вельмі каталікоў, практычна ўсе гэтыя краіны на каталіцкія, там або там Угоршчына, Славаччына цяперашняя, Польшча, каб атрымаць нейкія прывілеі, каб атрымаць нармальныя правілы гульні, каб проста дзейнічаць там. Тое самае і зараз. Ёсць дыктатарскі рэжым у Беларусі, з якім нейкім чынам трэба дамаўляцца, бо там, умоўна кажучы, жыве 500 000 каталікоў, ці там 1 000 000 каталікоў. Ёсць амаль 500 каталіцкіх прыходаў. Будуюцца касцёлы. Што, змагацца з імі? Мы памятаем словы Сталіна, колькі ў папы дывізіі, ніводнай. Ватыкан – это маленечкая краіна, і ўплыў папы рымскага, ён все-таки змяншаецца. Таму адзіная магчымая для іх палітыка, яна такая, которую той кардынал італьянскі прыдумаў яшчэ ў 60-е гады. Іншай там ніхто не прыдумляе, таму што гэта даволі складана, яны па інерцыі рухаюцца проста і спрабуюць дамаўляцца. Там ёсць пры Ватыкане беларускі пасол, з ім сустракаюцца ватыканскія дыпламаты, ён расказвае пра Беларусь. І гэта палітыка такая, я не ведаю, можна назваць яе мяккай палітыкай, беззубай або згодніцкай, але папа рымскі і Ватыкан такую палітыку вядуць да ўсходняй Еўропы, да Беларусі. Будуць праводзіць. Там ёсць кардынал Гуджэроці, который быў нунцыем калісьці ў Беларусі. Фактычна, паводле маёй інфармацыі, таго, што я ведаю пра Ватыкан, гэта чалавек, который мае наймацнейшы ўплыў на палітыку Ватыкану адносна Беларусі. Гэты чалавек даволі прыхільны да Беларусі як да народу і прыхільны да Александра Лукашэнкі. У тым сэнсе, што ён бачыць пазітыўныя рэчы у ягонай палітыцы. Як мы ўсе ведаем, што там у Мінску, чыстыя вуліцы, спакой, народ не галодны, мае дзе працаваць, чаго яшчэ хацець. Зрэшты, кардынал Гуджэроці пра гэта гаворыць публічна, у сваіх выступах, у інтэрв'ю. Можа, у інтэрв'ю не захапляецца Лукашэнкам, але самой сістэмы, которая дзейнічае ў Беларусі, яму цалкам пасуе.
Я памятаю, што калі Лукашенко запрасіў у Беларусь папу, вось мы пасля правялі такую размову з Натальяй Васілевіч, гэта вядомая праваабаронца і тэалагіня, з якой вось абмеркавалі, што можна было зрабіць, што маглі бы рабіць прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, так, вось напярэдадні гэтай магчымай сустрэчы. І я казала, вось вы пішаце, напрыклад, нейкія лісты, там, не ведаю, да, вось каб патлумачыць усё ж такі сітуацыю, калі там, ну, не даходзіць до конца, можа, да, нешта. Вось. І мне тады было, ну, такі я пачула адказ, што, канешне, мы там спрабуем нешта данесці, так, але вось у меня ёсць адчуванне нейкага скептыцызму да вось гэтых кантактаў, але я таксама, я не разумею, як можа і асуджаць нейкую там палітыку, так, рэпрэсіі і адначасова казаць, ну, ён же это, у Мінску ж чысты і класна, і это, ну, нібыта добра. Справа ў тым, што каталіцкі касцёл вымушаны гэта дзейнічаць, так, якім чынам? Это не такая моцная установа, умоўна кажучы, як у Польшчы, дзе гэта абсалютная большасць. У Беларусі гэта касцёл або царква меншасці людзей абсалютнай. І ён вымушаны ў гэтых непрыязных умовах і дыктатуры, і вельмі агрэсіўнай палітыкі РПЦ, ну, дамаўляцца, дзейнічаць. Тое самае было ў камуністычныя часы, ў камуністычнай Польшы. Каталіцкі касцёл, у прынцыпе, мусіў дамаўляцца з камуністамі польскімі, з генералам Ярузельскім. Папа, у прынцыпе, прыязджаў, паляк Ян Павел II тады ў Польшчу, і дзеля таго, проста каб нейкім чынам выгандліваць найлепшую мову для касцёла. І вот ты зараз узгадвала пра тое, што папу рымскага Льва цяперашняга ц14 запрасілі ў Беларусь. Напэўна, гэта быў бы для каталіцкага касцёла вельмі добры крок, вельмі добры рух, таму што звычайна пасля такіх прыездаў, ну штосьці нейкія зрухі адбываюцца ў лепшы бок. У Польшчы папа рымскі прыехаў першы раз, Ян Павел II, в 79 годзе, была першая пілігрымка ў айчыну, як это называецца ў палякаў, і ў 80-м годзе пачаліся пратэсты ў Польшчы. Узнікла салідарнасць, таму што гэты візіт неверагодна натхніў. Ну, тут трэба разумець сувязь, проста для палякаў рэлігія, каталіцызм, папа рымскі – гэта як бы сімвалы іхнай нацыі, іхнай польскасці, это велізарны элемент іх ідэнтычнасці. У Беларусі это не так, рэлігія мае вельмі мінімальны ўплыў на беларусаў, это вельмі або атэістычная краіна, або краіна такіх агностыкаў, которые не до конца можа верыць у Бога, але ў тое, што нешта ёсць, або не ўцаркоўленыя, не ўкасцеленыя. Это, можа, не мела аж велізарнага такого ўплыву, ну, але, напэўна, за знакам плюс, это 100%. Калі папа Францішак выбірае маўчанне, каб не справакаваць большае зло, ці не ператварае гэта касцёл у такую структуру занадта лаяльную ўсё ж такі да дыктатур, як гэта было калісьці ў Венгрыі? Ну, папа Францішак папярэдні, цяперашні Леў XIV, і Францішак таксама асабліва не гаварыў, ён асуджаў вайну, але многія звярталі ўвагу, што ім цяжка было сказаць, што это Расія напала на Украіну, напрыклад. Ну, як бы місія, як я это бачу, як я разумею з тэалогіі ці з навукі грамадскай каталіцкага касцёла, місія галавы каталіцкай царквы – гэта мірыць людзей, даносіць як бы пасланне дабрыні, любові, павагі і як бы не нагнетаць, як у нас кажа, так? Ну, папа рымскі наўрад ці можа выйсці з такім выступам, сказаць, што там, не ведаю, Александр Лукашенко, адумайся, або ты трапіш у пекла. Ну, гэта не мова, которой гавораць іерархі. Магчыма, ў рассеяны там свенцяць ядзерныя бомбы ці іншыя, которые падаюць пазней, ну, можа, ядзерныя не падаюць пакуль, што яшчэ, дзякуй Богу. Але зброю, салдат адпраўляюць на вайну. У каталікоў ці у там пратэстантаў у заходнім свеце гэта зусім інакш. Гэта не маўчанне наконт зла, як бы гэта хутчэй разуменне, што можна зрабіць канкрэтна ў той сітуацыі. Яны спрабуюць будаваць як бы масты праз дыялог, праз дыпламатыю, прасіць людзей, таму што яны ведаюць, што яны не Дональд Трамп, у яго няма ядзернай зброі, або не Эммануэль Макрон, у которого таксама ёсць ядзерная зброя. Это зусім іншая пазіцыя, калі табе звоніць прэзідэнт Макрон Лукашенко, у якого ёсць там ядзерная зброя, это прэзідэнт буйной краіны, вельмі багатай, уплывовай у свеце. І калі табе звоніць рэлігійны іерарх з Ватыкану, уплыв якога змяншаецца, бо ўсё-такі ў свеце вернікаў становіцца, ну, хутчэй менш, чым больш. Там у Афрыцы зараз выбух нібыта рэлігійнасці, але, напрыклад, у Еўропе это хутчэй заняпад.
Мгм. А як так атрымалася, што вызваленнем людзей у выніку займаюцца такія праграматыкі ўзроўню Трампа, сапраўды, як ты кажаш, так? Вось Ватыкан нібыта проста карыстаецца гэтай створанай атмасферай для, ну, не ведаю, для прыгожых фота, можа, там. А што Ватыкан можа даць узамен Александру Лукашэнку? Ватыкан не вводзіў санкцыі супраць рэжыму ў Беларусі. Ватыкан ні візавыя абмежаванні ніякія не ўводзіў. Увогуле, я вот ведаю такую як бы дыпламатычную цікавостку просто. Трапіць у Ватыкан любому лідару даволі проста, бо там галоўнае атрымаць візу ў Італію. Калі ты атрымаеш палітык атрымае візу ў Італію, то яго хутчэй за ўсё запросяць у Ватыкан. І у гэтым сэнсе Ватыкан не мае такіх рычагоў уплыву, каб штосьці дыктаваць. Якби ён можа прызнаць па прэстыжу, это як бы выглядае цудоўна, калі, напрыклад, папа рымскі прымае нейкіх лідараў. Мы памятаем, Бенедыкт XVI прымаў Лукашэнку з Колем, калі Коля падарыў буквар, Францішак сустракаўся. І як бы ў гэтым сэнсе гэта нейкі, канешне, прэстыж, але ў цяперашнім свеце мы з табой, як журналісты, ведаем, што любая навіна, яна памятае за людзьмі там 24 гадзіны, а праз двое сутак все пра гэта забываюць. Ну, але праз Ватыкан часам дзейнічаюць розныя ўплывовыя людзі. Ёсць такі мальтыйскі ордэн каталіцкі, там ёсць вельмі ўплывовыя людзі ў палітыцы таксама, которые могуць за нейкія рычажкі дзёргаць, упрошваць нейкіх лідараў сустрэцца з Лукашэнкам ці прыняць яго. Ну, але цяпер я думаю, што калі б Лукашенко адчуваў, што это для яго нешта змяніла, ён бы стараўся яшчэ больш інтэнсіфікаваць гэты адносіны з Ватыканам. Малаверагодна, што это рэальна. Па-другое, у Ватыкан ён зараз не трапіць, таму што ніхто яму не дасць візу ў Італію. Калі б ён змог прыехаць у Італію, ён бы трапіў, конечно, у Ватыкан, папа рымскі ўсіх прымае. І прыняў бы зараз таксама Лукашэнку. Ну да, была б цікавая, напэўна, сустрэча, але сумная, я думаю, што вынікаў такіх мы б не пабачылі, якіх мы чакалі усе. Вось, дарэчы, падумала, што вось Алесь Беляцкі перадаў ліст. Якраз вось, магчыма, мы натхнілі калісьці нашых праваабаронцаў на тое, каб нейкі ліст быў напісаны, але ты думаеш, што вынікаў і нейкага такога пазітыўнага адказа не будзе. І будзе такая ля адпіска, ну, канешне, мы за тое, каб усе народы былі вольнымі і там не сутыкаліся з нейкім злом і ўсё такое. Я думаю, што ў Ватыкане цудоўна ўсе людзі ведаюць, кардыналы ведаюць, якая сітуацыя ў Беларусі. Ну, добра, што яны атрымалі яшчэ адну нагоду, але пытанне, ці это прымусіць іх рабіць нейкія крокі, не ведаю, неяк там у закуліссі працаваць з Беларусю, прасіць Лукашэнку вызваляць палітвязняў. Я думаю, што іх палітыка вельмі асцярожная і будзе асцярожнай. Там кіруюць італьянцы у дзяржаўным сакратарыяце ў Ватыкане, так бы адпаведнік Міністэрства замежных спраў. Італьянцы не так разумеюць Беларусі як суседзі, каб это былі, напрыклад, там палякі ці украінцы ці літоўцы. І ну, з таго, што я ведаю пра жыццё Ватыкана, як там прымаюцца рашэнні, там нічога не зменіцца. Проста ёсць пэўныя такія рэкі, па якіх рухаецца замежная палітыка Ватыкану, і яна нікуды не зрушыць. Я проста нагадаю, што папа рымскі Ян Павел II ездзіў на Кубу, яго сустракаў Фідель Кастра, ён ездзіў у розныя абсалютна дыктатарскія рэжымы, сустракаўся з лідарамі і мусіў выконваць пэўны этыкет, пэўныя правілы гульні, бо ён ведаў, што нават калі там вельмі мала ёсць каталікоў, там пару тысяч, папа рымскі ў Алжыр ездзіў нават, там Саудаўская Аравія, нейкія такія краіны. Все роўна ён дбаў пра іх, каб і умовы іх жыцця там былі добрыя. Толькі гэта цікавіць у большай ступені Ватыкан. Вось ты, дарэчы, зараз сказаў, што мы як журналісты ведаем, што навіна яна жыве літаральна там дзень, некалькі гадзінаў, так і пасля пра яе забываюць. Не магу, мне да гэтага часу гучыць у вушах тое, як Лукашенко заявіў і адрэагаваў на сустрэчу Ціханаўскай з Владзімірам Зеленскім. Калі ён вельмі эмацыйна пачаў казаць, што гэтыя лахушкі, ціхушкі, гэта ўсе бандыты, карацей, гэта ўвогуле ніякая не апазіцыя, але я рада, што яны сустрэліся, ўсё такое. Я да чаго? Пакуль Ватыкан маўчыць пра рэпрэсіі ўнутры краіны, спрабуюць сцерці саму памяць пра тое, што беларусы могуць быць іншымі. Вернемся да 2020 года, і вось да гэтых рэакцый прайшло ўжо 6 гадоў. А у Лукашэнкі мы бачым, так, нейкія вось навіны
вось некія размовы, да, там пра дэмакратычную Беларусь, яны вызываюць такія вось моцныя эмоцыі, яму трэба вось дадаць некага негатыву. Чаму, як ты лічыш, улады так адчайна прымушаюць людзей выдаляць фота пратэстаў і займацца самаедствам, так? Няўжо 20-й год дагэтуль усё ж такі застаецца такім кашмарам такім? Потому что это вось траўма, которая была нанесена Лукашенку ў 2020 годзе, яна для яго значна больш сур'ёзная, нават чым для грамадства, якое десяткі тысяч праводзяць людзей правялі ў турмах, прайшлі праз гэтыя рэпрэсіі, і ён не можа пра гэта забыць, бо цудоўна ён разумее, што якія зараз настроі ў грамадстве, што людзі баяцца, так, яны не ўздымаюць галаву, але ніхто не полюбіў уладу за гэты час, нічога пазітыўнага для яго з таго часу не змянілася. Менавіта дзеля гэтага мы штодзённа чуем это страшныя сумныя навіны, што арыштоўваюць чарговых людзей, садзяць там за здраду дзяржаве, за нейкія там сайты, бо градус рэпрэсій мусіць падтрымлівацца, бо найлепш пра тое, што беларусы з таго часу не змяніліся з таго года, ведае сама ўлада і сам Лукашенко. Ось у сваім дапісе на гэтую тэму я рыхтавалася да эфіру, ўсё прачытала, ўсё, што ты пісаў з нашай апошняй сустрэчы. Ты параўноўваеш нашыя падзеі з польскай салідарнасцю. Чаму вось палякі святкуюць там свой 80-й як трыумф, а нам навязваюць думку, што наш выбух адзінства быў такой памылкай або планам Масквы. І сапраўды вось дзіўна, я не ведаю, што калі я бачу гэтыя каментары, дзе людзі пішуць, вось там гэта паражэнне, гэта нічога не адбылося, мне прыватна дзіўна. Ну, як мінімум я сябе адчуваю больш комфортна ў гэтай сітуацыі, як мінімум хаця бы пасля пачатку поўнамаштабкі ёсць вось гэты падзел, ёсць беларускі народ і ёсць Лукашенко. Не было б гэтага, не было б, мы проста былі б суагрэсарамі. Мой аргумент такім вось каментатарам. Абсолютно, якби я згодны з тобой. Одна справа, чаму это робіць улада, зразумела, тому што яна мусіць цалкам дыскрэдытаваць это ўсё, паказаць, што это было незначна. Вось як Лукашенко пастаянна гаварыў пра это, там максімум 45 тысяч людзей збіралася на нейкую там дэманстрацыю, з сотнямі нават казаў, што ёсць некая мапа там падзеленая, наколькі для яго важна было даказаць, што там не было шмат людзей, там было мала, што беларусы за яго. І гэта ж падкрэслівае наадварот тут ягоную упёртасць у эту тэму, бо яна яго хвалюе. Але іншая справа, калі людзі, якія удзельнічалі ў гэтых акцыях, або, напрыклад, не падтрымліваюць уладу, або па нейкіх прычынах не былі, яны, канешне, могуць быць стомленыя, расчараваныя. Як я напісаў у тым допісе, так заўсёды здараецца, што перамога шмат бацькоў. Все кажуць, это я ўплываў, это я заклікаў, я там быў, мы хадзілі. Як толькі штось церпіць паразу, усе аднекваюцца, але трэба зразумець, ці да канца, это параза. Гэтыя пратэсты не перамаглі. Але ў іх ёсць таксама свой здабытак. Па-першае, трэба сказаць, што людзі і так бы выйшлі. Іх па вялікім рахунку не заклікалі тады палітыкі. Мы ж памятаем, там ні Бабарыка не заклікаў, ніхто не Ціхановскі быў у турме, ён увогуле быў за байкот загадзя. То есть ягоныя прыхільнікі ведалі, што трэба выбары байкатаваць. Але людзі выйшлі, таму што людзі адчулі такую патрэбу. І тады ўсе палітыкі, убачыўшы, колькі там выйшло народу, яны падтрымалі гэтыя пратэсты. Нават тыя, якія сёння крытыкуюць то, што там адбылося, называюць гэта некай там расійскай авантюрай, яны туды цудоўна это все падтрымлівалі. Я сам з імі размаўляў для Ютуба, для Радыё Свабода, яны гаварылі, што малайцы ідуць, і калі там сёння кажуць, што вот яны не былі там супраць Пуціна, гэтыя мітынгі, што там людзі, которые прарасійскія былі. Па-першае, мы гэтага не ведаем, але я цудоўна памятаю, нават Зенон Пазняк даваў мне інтэрв'ю, захавалася публічна, у чэрвені, здаецца, это было інтэрв'ю. І не ў чэрвені, што я кажу, это было ў жніўні, і ён казаў, я задаў пытанне, вот там няма, напрыклад, антырасійскіх нейкіх лозунгаў, это ж можа быць потом павярнуцца ў прарасійскі бок. Ён кажа, не, гэтага абсалютна дастаткова, то, што і зараз не трэба, навошта правакаваць там кагосьці, бо ўсе разумелі, што творыцца нешта вялікае, і не трэба псаваць, і не прыносіць ніякіх сцягоў іншых. Хапае беларускіх сцягоў, там прыходзілі з бел-чырвона-белымі або чырвона-зялёнымі, і людзі нават ставіліся трошкі негатыўна, калі там былі, напрыклад, сцягі еўразвяза, таму што гэта была не геапалітычная пратэст, мітынг, дэманстрацыя, гэта перш за ўсё засумленныя выбары было. І все спадзяваліся, што проста гэта штосьці зменіць.
Але паколькі ўлада, ну, аказалася яшчэ вельмі моцнай, там не было ніякіх у яе унутры такіх расколін моцных, толькі таму гэта не прынесла выніку. Не таму, што людзі некаторыя там станавіліся на лавачку. Зараз многім закідаюць, што вось беларусы там на лавачку. Та розныя там былі пратэсты, першыя там барыкады былі. Потым хтосьці стаў на лавачку, і што? І было і так мы бачылі, і так это не спрацоўвала. Зараз мы бачылі пратэсты ў Іране, там загінулі десяткі тысяч людзей па розных падліках. Это дало нейкі вынік. І такіх жа ж пратэстаў мы маем шмат. У Кіргізстане былі пратэсты, там прыйшла новая ўлада, якая аказалася абсалютна копіяй Александра Лукашэнкі. Ну так, вось таксама дзіўна. Ну, гэта ж не толькі нейкія, ведаеш, падстаўныя людзі, ці тролі, ці боты, якія гэта пішуць, ёсць сапраўды людзі, якія ці фатаграфуюць вось гэта для сябе ў сваіх мазгах, так, і пачынаюць вось несці гэтыя ўсе размовы так у масы, скажам, так, што навошта гэта ўсё было, і ўсё. Людзі не глядзяць на гэтую падзею, на пратэсты ў кантэксце гісторыі. Гэта вельмі важна, таму што мне здаецца, што ну, нічога не было б, што ёсць сёння добрага, так, калі б не былі нейкія паўстанні Касцюшкі, калі б не было, так, калі б не было розных там падзей яшчэ. Ну так. Я просто пра паралелі правяду менавіта з паўстаннем Каліноўскага. Яно пацярпела паразу, і людзі, которые удзельнічалі ў гэтым паўстанні, яны ад пачатку ведалі, што хутчэй за ўсё яны не перамогуць, але просто тады столькі набралася як бы крыўды, горачы ў людзей, што яны ведалі, што так далей жыць просто немагчыма, яны мусяць хоць нешта зрабіць. І там быў такі лідар паўстання Рамуальд Траўгут з Берасця, з Берасцейшчыны, ён сказаў, што яго жонка спыталася, ну гэта ж не мае ніякага сэнсу. Ён кажа, можа, сэнсу і нема, але ёсць неабходнасць. Любая вайна, любое паўстанне, якое пачынаецца, ніхто не ведае, чым яно закончыцца. Вы паглядзіце, Пуцін пачаў поўнамаштабную вайну супраць Украіны, што яны з Лукашэнкам гаварылі, што это патрывае 3 дні. Ідзе 5-й год вайны. Нават яны не могуць запраектаваць, запланаваць, што это скончыцца поспехам. Не ведаюць, украінцы зараз адваёвваюць сваю зямлю, гарыць там заходняя Расія, у Крыму нема паліва, і што Пуцін так планаваў, это быў план ягоны? Ну так. Вось, у нас ёсць пытанні ў чаце. Дзякуй вялікі, што вы дасылаеце свае пытанні, сябры. Зміцер станоўча выказваўся пра прыезды блогераў у Беларусь, піша Вожык Патрыёт, не зважаючы на тое, што яны ў сваіх аповедах пазбягалі праблемных момантаў. Для яго гэта не выглядае як падарожжа ў Паўночную Карэю. Гэта, відаць, гаворка пра заходніх блогераў, пра польскіх у прыватнасці, которые палякі прыязджалі. Так, я памятаю, я выказваюся пра гэта. Ну, тут сутнасць у тым, што мне падаецца, што вось, напрыклад, польская аўдыторыя, калі мы говорим пра польскіх блогераў, она цудоўна ведае, якая сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі. Мне часам цікава, каб людзі на захадзе ведалі не толькі пра Лукашэнку, не толькі пра дыктатуру, каб ім паказалі, што там жывуць абсалютна нармальныя людзі, што там стаят нармальныя будынкі, там людзі нармальна харчуюцца, што гэта, ну, каб была нейкая рэальнасць. Для мяне, як для журналіста, важна, каб расказваць гісторыю пра людзей так, як ёсць насамрэч, а не так, як хтосьці хоча, так, як хтосьці бачыць пра свае фільтры ідэалагічныя. І гэтыя блогеры, яны цудоўна разбіраюць, якая сітуацыя ёсць у Беларусі. Але яны хочуць самі адчуць, убачыць, і мне было вельмі цікава, каб хтосьці паехаў у Паўночную Карэю і расказаў менавіта пра людзей, які яны жывуць, а не толькі паказваў бясконца, што калі ты прыязджаеш у Пхеньян, трэба ісці да помніка Кім Ір Сену і абавязкова кланяцца. Я гэта ведаю з 10гадовага ўзросту, калі такія перадачы. Я хачу ўбачыць, як гэта людзі насамрэч жывуць, што яны думаюць, ці яны кланяюцца, яны шчыра кланяюцца, ці яны проста выконваюць такія рытуалы, бо іх прымушаюць. І для мяне прыезд польскіх блогераў, умоўна кажучы, там з іншых заходніх, калі яны пазбягаюць палітыкі, а расказваюць пра краіну, пра людзей, гэта таксама важна, бо мы не можам ствараць таксама вобраз сваёй краіны выключна праз палітычныя акуляры. Ну да. Дарэчы, пасля нашай мінулай размовы, дзе мы абмяркоўвалі і беларускіх блогераў, якія сталі больш ездзіць па сваёй краіне, паказваць нам і усім і турыстам магчымым, так, Беларусь. Я пасля гэтага, я ўвесь час натыкаюся цяпер на нейкіх такіх маладых людзей, якія робяць шыкоўныя і класныя рэчы. Адзінае толькі, што я бачу, што некаторыя ўсё ж такі разумеюць, што сёння ў Беларусь прыязджае шмат расіянаў,
І я бачу, што напэўна, каб раскруціць свае старонкі, людзі пішуць класны, цікавейшы просто матэрыял пра там нейкія гарады ў Беларусі, да? Што вось усе ездзяць у Менск, а трэба вось яшчэ паглядзець нейкую там балота нейкае паехаць. А вось там можна спыніцца, а вось там можна паесть, класна, цікава. Я шмат чаго не ведала сама, прыжывушы ў Беларусі нават. Вось. Але тут жа таксама чалавек кажа, калі я вандраваў у Расію, у нейкае там месца, вось і бачна, што гэта, ну, ўжо пачынаецца такое, што, ну, прыходзьце да мяне больш падпісчыкаў, вот так стаўце мне лайкі, падабайкі і гэтак далей. Ёсць такія моманты. Але ўсё роўна гэта добра, мне падабаецца, што шмат становіцца беларускага кантэнта, у тым ліку беларускамоўнага кантэнту. І вось у сваім адным са сваіх допісаў ты пішаш пра ментальны калгас. Я памятаю, калі раней ну, часто было, вось нехта кажа на беларускай мове, да, і там табе кажуць, ты што з калгасу, ты з вёскі. Вось. Ты адзначаеш, што лаяльнасць да беларускай мовы вырасла, а тыя, хто з яе смяецца, самі выглядаюць ужо вясковасць сёння. Мы сапраўды пазбавіліся гэтага комплексу такой непаўнавартасці. Да, я сказал бы, что цалкам не можно, конечно, обогулять, что вот там 100% насельніцтва не мае таких комплексов. Напэўна, у кагосьці яшчэ ёсць такое. Але мне падаецца, што вось сам напрамак, ён уже адвярнуўся. І все это цудоўна разумеюць, што калі ты чуеш чалавека па-беларуску, ну, раней там часам могли сказаць, што это настаўнік нейкі. Мне раз придумали, што я каталіцкі святар, бо я па-беларуску говорю, подумали, так бы я ехаў у маршрутцы і папрасіў спыніцца каля касцёла на прыпынку. Спыніцца на прыпынку каля касцёла, столькі беларускіх слов. Я доказываю, што я не святар. Мне здаецца, што цяпер просто у сувязі з тым, што у сацыяльных сетках гэта контента вельмі шмат, людзі просто, знаешь, яны шмат гэтага ў ушах, у вачах, для іх это становіцца будзённасцю такой. І яны разумеюць, што ўсе гэтыя вот там маладыя людзі, прыгожыя, которые там штосьці расказваюць пра сваю краіну, которые любяць, яны это робяць па-беларуску. І гэта робіцца прэстыжна. І з іншага боку, а чаму гэтыя людзі робяць па-беларуску? Вельмі часта яны не гавораць у жыцці па-беларуску, але робяць контент па-беларуску, таму што яны разумеюць, гэта штосьці, чым можна адрозніцца ад мора іншых расейскамоўных. Я вот, напрыклад, реально не вельмі хочу слухаць расейскамоўных блогераў у Беларусі пра Беларусь. Ну, як-то так вот я слухаю часам, але у большай ступені я іх адкідваю. Бо мне падаецца, што той, хто будзе рабіць это па-беларуску, ён зробіць это больш неяк унікальна, цікава, таму што само то, што ён узяў мову меншасці, насельніцтва, яно сведчыць пра яго, ну, пэўным сэнсе нейкую крэатыўнасць, што нешта будзе суперцікавае. І гэта лаяльнасць, дзякуючы этаму, павышаецца. Ужо складана, мне падаецца, што я апошнія гады, калі там быў у Беларусі, я ўжо гэта адчуваў на ўласнай скуры. Вельмі часта людзі не звярталі ўвагу. Ты прыходзіш, гаворыш па-беларуску там у рэстаране, ці дзесьці там у кавярні, ці ў іншым месцы, человека нават брыво не вырухнецца, ён не запытаецца, а почему на беларускам? Калісьці у 2000-е гады сюды пыталіся, о, так вы красиво говорите, а почему на беларускам? Меня апошнія гады ў Беларусі не пыталіся, чым я размаўляю на беларускай мове. То есть для людзей это такое было. Такая не розніца, на якой ты мове гаворыш. І гэта ёсць лаяльнасць, яны не спрачаюцца з гэтым ужо. Яны лічаць гэта каштоўнасцю. Тыя людзі расійскамоўныя, мае сябры, которые ў Беларусі, которые там не цікавіліся палітыкай, я бачу па іх, што ім не замінае тое, каб, напрыклад, у беларускай, у сэнсе, у беларускай дзяржаве, у школах, дзе вучацца іх дзеці, было больш беларускай мовы, каб было больш там тэлебачання, кніжак. Яны з этой думкай асвоіліся. Можа, яны не гатовыя самі перайсці вельмі хутка, але яны не мелі нічога супраць, каб гэтага было больш, яны ведалі, што гэта ёсць каштоўнасць. Это вялікі здабытак, мне здаецца, грамадства за апошнія гады. Незалежна ад дзяржавы, дарэчы. Згодна, так. І цікава, што вось я правяла адзін прыклад там, дзе там ёсць, калі чалавек карыстаецца тым, што ў Беларусь прыязджаюць расіяне і спрабуе там павялічыць свой контент за іх кошт. Вось ёсць іншыя людзі, якія не глядзяць, яны проста разумеюць, што трэба папулярызаваць беларускую мову, ці нават не думаюць пра гэта, таму што гэта іх ужо натуральная мова, на якой яны размаўляюць, вядуць свае камунікацыі. І вельмі добра, што гэта ёсць ужо ва ўсіх пакаленнях. Ужо няма такое, што нашыя там дзедушка, дзядуля, бабуля там размаўлялі там ці нешта. Калі зараз паглядзець, напэўна, у любую кампанію прыйдзеш і знойдзецца там чалавек, які, ну,
будзе размаўляць там. Ну, я не буду казаць там. Нават вось супрацоўнікі АМАПа, калі везлі мяне ў аўтазаку, казалі, што яны таксама ведаюць беларускую мову і нават прыклады прыводзілі, як яны размаўляюць. Я тебе, прабач, пераб'ю, прывяду тебе один прыклад. Я зараз быў на кірмашы, міжнародным кірмашы кнігі ў Варшаве на стадыёне нацыянальным і купіў там кніжку Алесь Бяляцкі, пра Алеся Бяляцкага. Гэта такія ўспаміны яго пра яго маладосць, і ён узгадваў, як 80-е гады ён вучыўся ў Гомелі. Яны там былі беларускамоўная кампанія з 4-5 чалавек. І яны там у 83-м ці другім годзе дзесьці ўбачылі на нейкай тэлефоннай будцы нашкрэбана было «Жыве Беларусь». Яны бегалі па ўсім горадзе, шукалі, хто это мог быць. Або ён раз пачуў на дыскатэцы дзесьці там, што нехта сказаў, што прачытаў кніжку Караткевіча. Ён пра гэтага чалавека памятаў як бы там яшчэ гадоў 20 наступных, што господи, я ж ніколі не чуў, не бачыў гэтых людзей, которые вот маглі захапляцца беларускай кніжкай. Зараз гэта как бы, ну, мне здаецца, даўно мейнстрим уже десяткі гадоў. Колькі беларусаў ведае пра Караткевіча, колькі чытала, вельмі шмат. Дома я там думаю, што фактычна ў кожнай трэцяй сям'і ёсць кніжка Караткевіча. Ну так. І калі мы хочам усё ж такі выйсці з гэтага ментальнага калгаса, нам патрэбныя новыя інструменты. Недавно у цябе у эфіры, у праграме быў Алексей Картынік, ці, як яго завуць у народзе, IT-барада. І ён лічыць, што тэхналогіі могуць зрабіць тое, што не пад сілу палітыкам. Скажы, калі ласка, чаму ты ўвогуле паклікаў яго ў эфір, што табе было цікава, і пасля я прайду да сваіх пытанняў. Так, ну Лёша, у прынцыпе, вельмі цікавы чалавек. Зараз ён свой контент робіць цалкам па-беларуску, ён вядзе класны падкаст сваімі калегамі, таксама пра штучны інтэлект. І у яго, як візіянер, ён адзін з такіх найлепшых ввогуле па IT, па штучным інтэлекце ў Беларусі, куды ён рухаецца, і это вельмі даступна тлумачыць. Што важна для мяне, робіць это па-беларуску. Я з ім пазнаёміўся пару гадоў таму, ён ужо тады гаварыў па-беларуску, але ён толькі пераходзіў. І хаця навучыўся ў беларускамоўнай школе ў Ракаве. І вось мяне такія людзі захапляюць, так, которые свядома пераходзяць, это вельмі маюць шмат адвагі ў сабе, такой інтэлектуальнай адвагі таксама. Пры гэтым будучы прафесіяналамі ў нейкай вельмі вузкай галіне, ну здавалася, што вузкай, зараз, як мы бачым, штучны інтэлект увогуле IT, это просто глобальны тренд такі. І ён займаецца якраз той справай, якая зараз, ну, як выглядае, зманапалізуе свет, зменіць цалкам да непазнавальнасці нашае жыццё, для многіх ўжо мяняе, таму што, як мы там гаварылі з ім, там, напрыклад, Twitter, ці то там звольнілі там 20% супрацоўнікаў, ну, розныя абсалютна кампаніі звальняюць да траціны супрацоўнікаў. Банкаўская сфера там, я ведаю, звальняе, таксама папярэджвае, што траціны на працягу бліжэйшых некалькіх гадоў не будзе, это все заменіць штучны інтэлект. То есть сярэдні клас, который ўплывае найбольш там на грамадства, так, на бізнес, у которого есть грошы, это все як-то пачне мяняцца. І для мяне важна зразумець і паспрабаваць зрэфлексаваць разам з сваёй аўдыторыяй, з беларусамі, куды ты вядзе, як мы можам вбудавацца, вклініцца туды, і як это можа змяніць нас. У прынцыпе, Беларусь, которая там мела ў лепшыя часы да 7% валавага ўнутранага прадукту ад IT, мелася вельмі добра зарэагаваць на гэта. Вот Алексей кажа, што мы кепска рэагуем, таму што ў сувязі з санкцыямі рознымі супраць Беларусі, з ізаляцыяй краіны, Беларусь пачынае адставаць ад іншых, таму што все-таки высокія тэхналогіі, яны патрабуюць ісці нага ў нагу з часам. Мы уже страчваем на гэтым. Але мне цікава было пачуць яго меркаванне, дзе мы тут можам быць, вклініцца і як выкарыстаць і там для дэмакратычных сіл, для дэмакратызацыі, для медыяў і для беларусізацыі. І Лёша, в прынцыпе, шмат цікавых рэчаў сказаў, там я заахвочваю, там гадзіна з нечым, здаецца, на канале Радыё Свабода, заўсёды паглядзець там. Так, абавязкова заходзьце на Радыё Свабоду, заходзьце на тэлеграм-канал Дмітрая Гурневіча, там можна прачытаць шмат цікавых думак, таксама пра асэнсаванне ў розных сітуацый у нашым грамадстве, парад і спасылак таксама на добрыя праграмы з
просто суперскімі госцямі. Вось хвілінка рэклама зроблена. Вось ты сказаў наконт беларусізацыі, так, як можа штучны інтэлект дапамагчы вось стаць інструментам беларусізацыі. Картынік кажа, што штучны інтэлект ужо змяняе інтэлектуальную працу на 70% замяняе інтэлектуальную працу, што сёння загаворваюся. Ці не стане гэта шансам для беларусізацыі, калі нейрасетка заменіць недахоп настаўнікаў мовы і гісторыі, напрыклад? Ну, менавіта. Я памятаю дыскусіі нейкія ранейшыя на Фейсбуку, мы там гаварылі пра магчымасць пры зменах нейкіх у Беларусі, як бы эта беларусізацыя адбывалася, калі грамадства пагодзіцца, скажам, на пэўнае зрушэнне статус-кво, звязана з расійскай мовай, з этой монополіяй. І мне людзі, которые мелі песімістычны погляд, сказалі, што хутчэй такога не адбудзецца, таму што няма столькі спецыялістаў па-беларуску ўжо, педагагічны універсітэт столькі іх не рыхтуе, абавязковыя школы адміраюць, гэта як бы, чыста аб'ектыўная інфармацыя, это не іх ацэнка, таму што як бы вёскі выміраюць, і там вучняў становіцца менш, это школы малакамплектныя. Так у гэтым сэнсе штучны інтэлект і магчымасці як бы адукацыі праз інтэрнэт, яны пашыраюцца значна. І гэта можна таксама выкарыстоўваць. Ужо зараз мы часта бачым, як настаўнікі выкарыстоўваюць там мультымедыйныя розныя прылады. Мае дзеці ходзяць у школу з лаптопамі. Яны на кожным уроку іх выкарыстоўваюць. Ёсць там без дотыку нейкія там планшеты розныя. Ёсць гукавыя урокі, калі яны слухаюць нешта, глядзяць на ютубе, ёсць цэлыя курсы. Гэтым трэба карыстацца. Просто мне такое ўражанне, што гэта штучны інтэлект для нас усё стварае. І мы гэта зараз ужо бачым, дзякуючы, я ў кожнай перадачы прыводжу, напрыклад, там у сацыяльных сетках, у інстаграме, у ютубе, колькі беларускага контенту з'яўляецца, і адукацыйнага ў тым ліку. Гэта яшчэ мала, хацелася б больш, але мы бачым, што гэта ўплывае ўжо, калі некае відэа адукацыйнае. Вот ёсць, напрыклад, лекцыі па гісторыі Беларусі Алеся Краўцевіча, запісаныя яшчэ 15 год таму. Там лекцыі паглядзела па 150-200 тысяч чалавек. Там до 500 000 доходзіць. А калі іх разам звучыць, там некалькі мільёнаў, то і сабе некалькі мільёнаў разоў. Это все лекцыі па-беларуску, значит, іх беларусы глядзелі. Паглядзелі лекцыі па гісторыі Беларусі. Ніводная кніжка, я люблю кніжкі, але яны губляюць уплыў не такі, як мелі раней. Не мае в Беларусі сёння такой аўдыторыі, як вось гэтыя інструменты. І калі мы бачым, што яны эфектыўныя, проста трэба максімальна імі карыстацца. І штучны інтэлект, я думаю, тут спрытна нам вельмі добра дапаможа в этом. Я ведаю, што да гэтага часу ва універсітэтах некаторыя выкладчыкі, у беларускіх універсітэтах некаторыя выкладчыкі патрабуюць, каб ім здавалі канспекты ад рукі. Вось, і дзеці вельмі пакутваюць. З аднаго боку, я магу зразумець выкладчыку, магчыма, яны таксама разумеюць, што з развіццём штучнага інтэлекту так вельмі ўсё хуценька можна там надрукаваць, не чытаючы, і магчыма, калі ты ўжо ад рукі перапісваеш нешта пішаш, то ты там нешта запомніш. Але гэта такая двайная праца для шмат каго, калі ўжо тэхналогіі развіваюцца, як ты лічыш? Там можа быць розная матывацыя. Я ведаю, што для дзяцей важна развіваць маторыку, яны павінны рухаць пальцамі, як бы пісаць. Вельмі дзіўна было, каб людзі не умелі пісаць. Я ведаю, што ў некаторых краінах багатых нават ужо ёсць такія праблемы, калі дзеці пытаюцца, як напісаць літару А вялікую, яны думаюць, што трэба пісаць caps, ведаеш, як на клавіатуры, якую там shift, ці якую там ставім А. Яны не умеюць ручка вялікую літару. Так трэба ўмець пісаць, канешне. Ці гэта, проста іншая справа, што гэта павінна быць адпаведна да тых патрабаванняў, якія зараз у сучасным свеце. Я не ведаю сітуацыю, калі я мушу пісаць нешта ручкай. Хіба што падпісаць, там, не ведаю, там некую дамову пра нешта, і то зараз это лічбавым подпісам робіцца. Але пісаць, канешне, не трэба ўмець, это было б дзіўна згубіць такі навык. Так, я кажу больш пра ўжо такіх студэнтаў, пра універсітэт, не пра школу, зразумела. Дзіўна, каб зараз запісваць у шытак цэлы канспект. Хіба што для памяці, я ведаю, што ёсць такая матывацыя у некаторых людзей, калі ты запісваеш тэкст, ты яго лепш запамінаеш. Гэта я. Гэта дакладна. Я проста прыгадваю 4 клас гісторыі Беларусі, у нас быў адзін падручнік на ўвесь клас, таму настаўніца чытала, а ўсе дзеці запісвалі асадкай проста гэта ў шыткі. І менавіта таму я вот этот чырвона-белы падручнік славуты, который ёсць у інтэрнэце ў якасці мема ўжо, я яго практычна памятаю на памяць, таму што я яго цалкам запісаў у шытак. Так.
Таксама ўсё гэта рабілі. Я таксама памятаю гэтыя падручнікі, мы па ім яшчэ, дзякуй Богу, павучыліся. Так, можем кампраміс знайсці, што гісторыя Беларусі можа быць ручкай, тады лепш запомнім яе, будзем памятаць сваю гісторыю. Ну так, вось. Але мне вельмі ўсё роўна, ты ўжо трошкі ўжо пачаў гэтую тэму, мне вельмі прыкла, што ўсё ж такі ўзровень адукацыі часта, і, напэўна, нават не то, што ўзровень адукацыі, просто вось сістэма выкладання, праграмы, так, вось яны так адстае, ужо адстае, так, ад Еўропы, і я баюся, што Беларусь у выніку, калі зараз не пачнуць рабіць вось людзі, ад якіх гэта залежыць, разумеюць, што штучны інтэлект развіваецца, што тэхналогіі таксама розныя, не рабіць высновы, то Беларусь ператворыцца ў краіну трэцяга свету у выніку, так, таму што, ну, вось гэтая гонка, да, усё вельмі хутка проста развіваецца. Наколькі вось моцна ўсё ж такі Беларусь сёння стае ў сферы штучнага інтэлекта, знаходзячыся ў тэхналагічнай залежнасці ад Расіі, у прынцыпе, так, якая, паводле слоў твайго госця твоей праграмы Аляксея, выглядае вось у гэтай гонцы вельмі смешна. Ну, Расія таксама, кажа, спрабуе там штосьці рабіць, але іх проста зараз іншыя прыярытэты, у іх вайна, яны там на вайсковыя ўсё накіроўваюць. У Беларусі ён згадвае пра то, што самі беларусы удзельнічаюць у кампаніях, которые распрацоўваюць штучны інтэлект, але гэта хутчэй кампаніі, которые дзейнічаюць за мяжой. У іх беларускай карані ў многіх кампаній, яны вельмі паспяховыя. Там адна з кампаній, ён кажа, што это ўвогуле канкурент Гугла, і Google баіцца этой кампаніі, которую стварылі беларусы. Але калі мы кажам пра развіццё гэтага ўсяго ўнутры Беларусі, то мы ж павінны разумець, што многія, на жаль, адукаваныя людзі з Беларусі выехалі або выязджаюць. Это вельмі кепска. Я разумею, мы зараз з табой жывём за мяжой і кажам, оставайцеся ў Беларусі, але гэта вельмі важна, каб беларусы разумныя заставаліся ў Беларусі, каб яны там это ўсё развівалі, бо без іх проста эта дзяржава не мае ніякага сэнсу. Яна ператворыцца не толькі ў дзяржаву трэцяга свету, это будзе некая тамбоўская вобласць проста. І вось тая атмасфера, которая ёсць у Беларусі, ну гэта тут я не вынайду ровар, яна проста не спрыяе развіццю гэтага ўсяго. Хаця, калі быць шчырым, то мне падаецца, што як бы там ни было, у Беларусі это таксама развіваецца. В сэнсе Беларусі, ну, прынамсі, там, з 20-го года, я думаю, пазней таксама, укараненне гэтых всіх лічбавых прыладаў і сервісаў розных, яно на вельмі высокім узроўні было. На вельмі высокім узроўні. І дзяржава мусіла як бы ісці нага ў нагу таксама з часам, займацца гэтым. Хаця мы ведаем падыход да гэта Лукашэнкі. Ён пастаянна, вот калі ўзламвалі кіберпартызаны розныя там установы, ён казаў, што ребята, надо пісаць на бумаге ручкой или карандашом, тада не взламаюць. Ну і ў гэтым сэнсе это, канешне, калі перакласці на дзяржаву, на маштаб, это гублянне часу на штосьці, што можна было зрабіць хутчэй. Лукашенко баіцца штучнага інтэлекту, таму што штучны інтэлект, ён як бы цалкам зменіць структуру эканомікі. І зараз, як Сергей Чалы гаворыць, у Беларусі вельмі шмат беспрацоўя схаванага. Фактычна заводы працуюць, которые працуюць у мінус. Іх датуюць іншыя галіны, там, калійныя ўгнаенні, нафтаперапрацоўка. Атрымаецца, што гэта людзі фактычна ім даюць грошы за нішто. І вот штучны інтэлект, ён можа прыйсці на замену многім і як бы рэальна пазбавіць працы, і тады гэтыя людзі стануцца як бы без працы. Толькі трэба разумець, што яны і так застануцца, бо час ідзе, і это все хутка зменіцца. І лепш загадзя думаць пра гэтых людзей, як змяніць іх працу, як змяніць рынок працы, дастасавацца да новых умоваў, быць як бы збудаваным у той глобальны свет. А Беларусь вельмі моцна изалявана. Фактычна, это самая изаляваная краіна Европы сёння. А мне спадабалася яшчэ таксама ў вашым інтэрв'ю праскоквала такая тэма, як шыі, як ідэальны беларус. Што вось мы ведаем, што і мы назіраем за тым, што у дэмакратычных сілах таксама такі нібыта раскол, нехта там праводзіць свае ідэі, нехта там іншыя ідэі, там у людзі звычайныя там беларусы там каментуюць, што там не можаце нешта падзяліць з часам, так, вось дзе ўжо стратэгія нейкая, дзе пуць, і толькі адні эмоцыі. І вось мне спадабалася думка, што шыі можа вось працаваць такім якраз пунктам. Вось, а сапраўды можа алгарытм стаць бесстароннім дарадцам для той жа апазіцыі, дапамагаючы будаваць вось гэтыя стратэгіі без асабістых амбіцый.
Як ты лічыш? Я вельмі моцна тым сумняюся, бо каб разабрацца ў беларускай палітыцы і зразумець часам беларускіх палітыкаў, мне падаецца, што нават алгарытм штучны інтэлект зламаецца і не да канца ўсё зразумее. Бо глядзі, штучны інтэлект працуе з інфармацыяй, которую ён атрымлівае ад кагосьці. І калі ён атрымае ад розных беларускіх гульцоў, не до конца зразумее это правілы гульні, бо это мало того, што это у Беларусі ўнутры дыктатура, то гэтыя палітыкі дзейнічаюць за мяжы. Тут вельмі часта не зразумець нейкай логікі, людзі гавораць адно, робяць іншае, а думаюць увогуле трэцяе насамрэч. Напэўна, можа дапамагчы пісаць прамовы, як казаў Картыннік, так, для там Ціхановскай ці для іншых, а можа ўжо яны чытаюць прамовы, которые піша штучны інтэлект, яны не такія кепскія часам здараюцца. Але быць гульцом наўрад ці. Хаця, мне здаецца, в Албаніі прызначылі штучны інтэлект міністрам, ёсць там такі першы выпадак. Ну і не кепска. Напэўна, у нейкай статыстыцы выкарыстоўваць, як быць карысным інструментам, напэўна, можа. Я думаю, што беларускія дэмакратычныя сілы могуць выкарыстоўвацца значна лепш, чым нават беларуская дзяржава, чым Александр Лукашенко. Ну і, в прынцыпе, мне падаецца, што яны выкарыстоўваюць, это ўжо лепш, чым ён. Таму што, калі мы глядзім па інтэрнэце, то ўсё ж такі яны маюць лепшы ўплыў у інтэрнэце. Тыя людзі, которые за уладу, і не ведаю колькі там працэнтаў, калі яны пішуць, бачна па іх, што яны там кепска валодаюць пэўнай інфармацыяй, нейкія ў іх слабейшыя, мне здаецца, і аргументы шмат у чым, яны не ведаюць краіну, в якой яны самі жывуць, не могуць скласці 2+2. Магчыма, часам трэба больш інфармацыі шукаць дзякуючы штучнаму інтэлекту. Але каб алгарытм стаў лідарам беларускай апазіцыі, то я вельмі сумняюся ў гэтым. А вось Алексей Картынік верыць у сімбіёз чалавека і машыны. А ты верыш, што тэхналогіі дапамогуць захаваць нашу ідэнтычнасць у эміграцыі, калі жывых носьбітаў культуры становіцца менш? Так. Я думаю, што гэта адзін з варыянтаў, і што гэта рэальна вось плюс таксама штучнага інтэлекту. Сам Алексей Картыннік, можна на ягоным тэлеграм-канале, здаецца, называецца «Цёмны лес», знайсці спасылкі на музыку, якую ён стварае дзякуючы штучнаму інтэлекту. Гэта беларускі фальклор у такім аранжыроўках, там нейкіх там, не ведаю, ну не диско, там хутчэй это нейкі такі хаос або там тэхна, вельмі цікавая музыка па-беларуску, і не адразу скажаш, што гэта штучны інтэлект, там цалкам ён спявае і кліпы робіць, і захоўваць і фальклор, но тым больш, калі зараз з бібліятэк выкідваюць беларускія кніжкі, которые выдаваліся ў 90-е гады, асабліва там з белчына-белай сімволікай, то практычна гэта все можа захоўвацца ў інтэрнэце. І менавіта таму мы бачылі недавно кібератаку на камунікат, найбуйнейшую інтэрнэт-бібліятэку ў свеце беларускую, которую Беластоку беларусы робяць мясцовая. Бо менавіта там это все захоўваецца. І ўлада таксама это все разумее, што это вот безабмежаваны доступ да інтэрнэта, ён фактычна разбурае іх манаполію на інфармацыю і на ідэалогію некую. І дзякуючы штучнаму інтэлекту это можна, в прынцыпе, зрабіць. Дзе-то там ёсць, на нейкай паўночнай, здаецца, ў Нарвегіі, яны захоўваюць, зрабілі такі велізарны банк дадзеных, там і насенне некае рознае, і розныя літаратурныя помнікі захоўваюць на выпадак нейкай ядзернай вайны ці чагосьці, каб это все захавалася, каб это все можна было аднавіць. Я думаю, што нам таксама трэба пра гэта думаць, але все ж таки старацца все развіваць у рэаліі яшчэ больш. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння ў нас у эфіры, які прайшоў так хутка, быў Зміцер Гурневіч з радыё «Свабода». Для вас працавала на Еўрарадыё Марыся Вайтовіч. Заставайцеся з намі, не пераключайцеся. Дзякуй. Дякуй.